Усё больш цесныя стасункі звязваюць беларускіх і кітайскіх перакладчыкаў і пісьменнікаў, лічыць моя сённяшняя суразмоўца, літаратуразнаўца і перакладчыца Вераніка Карлюкевіч. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Вероніка Александровна, ну вось такое багацце кітайскай літаратуры не так часта сустрэнеш. Дарэчы, нядаўна у музеі Якуба Коласа адбылася выстава з вашай калекцыі кітайскай літаратуры. Скажыце, вот за які час, якім чынам вы назбіралі вот такія каштоўныя цікавыя кнігі? Я пачала цікавіцца гэтай тэмай у 2011 годзе. Шукала па букіністычных магазинах, па букіністычных крамах, па букіністычных сайтах, запытвала ў знаёмых перакладчыкаў, выкладчыкаў, ці ёсць, ці бачылі, магчыма, у вас у бібліятэках ёсць. І вось за гэты час сабралася такая калекцыя, і тут ёсць кнігі з 1946 года. Гэта першае выданне беларускай кнігі ў Кітаі, а першай беларускай кнігай у Кітаі стала «Купалаўская жалейка». І вось да 2024 года навінка гэтага года зусім нядаўна выйшла з друку выбраныя творы Алеся Бадака. А вот, ну, вы ўсё чыталі? Все читала по-беларуску. Скажите, увогуле, а калі до вас пришло такое жаданне вот, займацца кітайскай мовай, тому что, ну, увогуле, цяпер гэта, ну, калі не сказаць модна, но цяпер гэта распаўсюджана. Мой унук у гімназіі беларускай 23, дзе з першага класа вывучаецца таксама кітайская мова. А вы ж, калі нарадзіліся, дарэчы, у Пухавічах, калі вот усё-таки прыйшло гэтае жаданне, тому что поступали вы на филфак беларускае аддзяленне, так сказать, вот, а менавіта кітайская мова. Я вучылася у бакалаўрыяце. Я вучылася на факультэце міжнародных адносін Беларускага дзяржаўнага універсітэта. І моя спецыяльнасць была кітайская мова. У мяне нават у дыпломе напісана, што я кітаіст-перакладчык з двух замежных моў – кітайскай і англійскай мовы. Таму вось кітайскі я пачала вывучаць ва універсітэце, затым была на стажыроўках у Шанхаі і ў Пекіне, і затым вярнулася ў Беларусь, пачала працаваць і паступіла ў магістратуру вось ужо на філалагічны факультэт. Мяне ўзяў Іван Алексеевич Чарота, на жаль, вось ён пайшоў жыцця, і мяне ўзялі на кафедру славянскіх моў, бо я прапанавала такую тэму, як прысутнасць Якуба Коласа і Янкі Купалы ў Кітаі. І нават вось гэтыя ўсе акадэмічныя мінімумы, дзяржаўныя экзамены, якія трэба здаваць для таго, каб атрымаць ступень магістра, я здавала па двух прадметах – па беларускай літаратуры і па кітайскай літаратуры. Конечно, уплыў бацькі літаратара быў у гэтым, што вы зацікавіліся літаратурай? Канешне, таму што тата Алесь Мікалаевіч, ён, напэўна, з маіх школьных год падтрымліваў маё жаданне пісаць. Я пісала артыкулы, і у маёй сённяшняй працы я працую у сувязях з грамадскасцю ў гэтай галіне. Уменне пісаць, камунікатаваць з журналістамі вельмі да места прыйшлося. І ён адыграў вялікую ролю таксама ў выбары гэтага накірунку, таму што тата займаецца шмат літаратурнымі стасункамі, і ён, вось у якую краіну ён ехаў, тымі літаратурнымі стасункамі ён пачынаў займацца. Ён служыў у Туркменіі, таму ён пачынаў пісаць пра туркменскую, туркменска-беларускія літаратурныя стасункі, бываў ва Узбекістане, узбекска-беларускія літаратурныя стасункі, Казахстане, казахска-беларускія і гэтак далей. Мне падаецца, яго
такая цікавасць да Кітаю, яна нарадзілася дзякуючы таму, што я пачала вывучаць кітайскую мову. К нам да хаты пачалі прыходзіць мае сябры, мае калегі. І, канешне, тата ў першую чаргу пытаў, якія у вас ёсць пісьменнікі, ці былі яны ў Беларусі, ці ведаеце вы беларускіх пісьменнікаў, каго вы чыталі, гэта было цікава. Ну, дарэчы, я яму ўдзячны таксама за знаёмства з цудоўным чалавекам, перакладчыкам Гауманам. І, канешне, вось дзякую вам, што вы надрукавалі у часопісе «Беларусь» вот гэтыя пераклады, і нават Гауман зрабіў партрэт тады мне. Ну, вот дзякуючы вашаму тату якраз атрымалася сустрэча з Гауманам, і ўвогуле маё знаёмства таксама з кітайскай літаратуры. Канешне, маё знаёмства з кітайскай літаратурай досыць павярхоўнае. Вось. Тым не менш, я вельмі ўдзячны гаспадзіну Гуюю, які мне пісаў лісты, і які таксама пераклаў мае творы на кітайскую мову. Калі мы пачалі гаварыць пра Гаумана, Гауман – гэта адзін з першых, калі не першы перакладчык беларускай літаратуры менавіта на кітайскую мову. Так. Давайте знойдзем кнігу. Так. Мы шукаем вось гэтую кнігу. Гэта кніга 1958 года, выбраныя вершы Максіма Танка. І перакладчыкамі вершаў гэтага збора з'яўляецца гаспадар Гэ Баоцюань і Гауман. У гэтай кнізе ён выступіў пад псеўданімам Уланхань. Кніга, як я ўжо казала, была выдадзена ў 1958 годзе, праз год пасля візіту Максіма Танка ў Кітай. У 1957 годзе ён быў у складзе афіцыйнай дэлегацыі пісьменнікаў, грамадскіх дзеячаў, якія ездзілі ў Кітай, удзельнічалі ў розных грамадскіх падзеях, грамадскіх нейкіх такіх мерапрыемствах. Так. І Гауман быў адным з перакладчыкаў вось гэтай дэлегацыі. У выніку гэтай паездкі нарадзілася такая кніга. З боку Максіма Танка нарадзіўся кітайскі цыкл вядомы яго вершаў, і амаль усе яны былі перакладзены на кітайскую мову і ўключаны ў гэты зборнік. А з боку Гаумана і Гэ Баоцюаня нарадзіўся вось такі паэтычны зборнік Максіма Танка. Тут ёсць нават верш, які я не знайшла ў зборы твораў Максіма Танка на беларускай мове. Гэты верш называецца «Кітайскім сябрам». У меня есть такая ідэя, што гэты верш Максім Танк даслаў, бо ёсць пазнака ў кнізе, што у падрыхтоўцы гэтага збора твораў Максім Танк удзельнічаў, і ён даслаў асабіста перакладчыкам, магчыма, падрадкоўнік ці яшчэ неяк гэты верш, і вось гэты верш пераклалі на кітайскую мову. Саюз пісьменнікаў арганізоўвае часта вечарыны, звязаныя з беларускай і кітайскай літаратурай і стасункамі беларускіх і кітайскіх літаратараў. Ну, таксама шмат перакладаў робяцца зараз з кітайскай мовы, і пачынаючы з Дуфу, Лі-Бо, класікаў кітайскай літаратуры да сучасных паэтаў і пісьменнікаў Кітая. А наколькі, скажам, зацікаўлены кітайскія перакладчыкі у беларускай літаратуры, у сучаснай беларускай літаратуры? Мне падаецца, што зараз у нас ёсць два аспекты, якія кантралююць ці дыктуюць, будуць перакладацца гэтыя кнігі ці не. Першае – гэта камерцыйны аспект. Гэта мы жывем зараз у такі час, калі камерцыйны нейкі фундамент, ён вельмі важны. Калі папулярны аўтар, калі ён будзе прадавацца ў той ці іншай краіне, яго будуць перакладаць. Што тычыцца беларускіх аўтараў, мне падаецца, што трэба кіравацца іншым аспектам. І ім кіруюцца тыя перакладчыкі, якія сёння ў Кітаі звяртаюцца да твораў беларускай літаратуры. І гэты аспект звязаны з даследаваннямі. Вось мы кажам, русісты, беларусісты, так? У Кітаі ўжо ёсць моцная школа беларусістаў. Канешне, гэта звязана з вельмі такімі моцнымі шчыльнымі адносінамі паміж нашымі краінамі на ўсіх
усіх узроўнях. Але вось такая школа беларусістаў ужо ёсць у Кітаі. І сярод іх ёсць людзі, якія займаюцца даследаваннем у галіне літаратуры. Сярод такіх імён, мне падаецца, гаспадар Хан Сяое, гаспадарыня Джан Хуэцін, гаспадарыня Сін Мэн, гаспадар Гую, якога вы ўжо адзначылі. Ёсць яшчэ іншая гісторыя. Беларускія выдавецтвы ці нейкія людзі, якія зацікаўлены ў распаўсюджанні беларускай літаратуры ў іншых краінах, падштурхоўваюць кітайскіх перакладчыкаў да перакладу. І гэта вельмі добра пабачыць вось на прыкладзе часопіса «Беларусь» ці на прыкладзе ініцыятыў выдавецтва «Звязда», «Мастацкая літаратура» і іншых. Да прыкладу, ёсць такі малады перакладчык Сунь Фансі. Ён пераклаў «Дзікае паляванне караля Стаха» на кітайскую мову. Але гэта яшчэ не надрукавана асобнай кнігай. Аднак яго пераклад ужо з'явіўся ў некаторых нумарах часопіса «Беларусь». І гэта была ініцыятыва Александра Николаевича. Калі перайсці да апытанкі, таму што, у прынцыпе, гаворка вельмі цікавая і расказваць пра нашы стасункі нашых літаратараў, нашых літаратур беларускай і кітайскай можна вельмі доўга, дзякуй Богу, таму што раней гэта былі, так сказаць, перыядычна такія, досыць рэдкія стасункі. Цяпер гэта вельмі часта і увогуле, мяркуючы па ўсім, кітайскія сябры больш ведаюць пра Беларусь, больш ведаюць беларускую літаратуру. Скажыце, калі ласка, на ваш погляд, якія найбольш папулярныя беларускія пісьменнікі ў Кітайскай Народнай Рэспубліцы? В першую чаргу заўсёды называюць з Купала, Колас, затым Шамякін, Быкаў. І з сучасных пісьменнікаў кітайскія чытачы толькі пачынаюць знаёміцца з сучаснай беларускай літаратурай, але ўжо ведаюць і Навума Гальпяровіча, і Алеся Бадака, і Андрэя Федарэнку, і Віктара Шніпа, і Людмілу Рублеўскую. А скажыце, на ваш погляд, якія сучасныя, можа быць, кітайскія пісьменнікі, і якіх трэба, можа, ўжо перакладаць на беларускую мову, найбольш папулярныя ў Кітаі і якія будуць найбольш цікавымі беларускаму чытачу? Можна пачаць з вялікіх імёнаў сучасных. Гэта лаўрэат Нобелеўскай прэміі Мо Янь. Яго дастаткова актыўна перакладалі на рускую мову. Амаль усе яго кнігі перакладзены. Мне падаецца, калі будзе таксама пераклад на беларускую мову, гэта ўзбагаціць і нашу культуру, беларускую культуру. І яшчэ адно імя пісьменніка, які мне вельмі імпануе асабіста, гэта Юй Хуа. Гэта таксама ўжо сталы пісьменнік, але ён сучасны пісьменнік. Ён актыўна выдаецца ў Кітаі, ён папулярны, і таксама яго актыўна перакладаюць на рускую мову. Але на беларускай мове, мне падаецца, ён загучыць вельмі прыгожа. І яшчэ такое, можа быць, асабістае пытанне. Наколькі вось складана было вам вывучаць кітайскую мову, і наколькі вы у сваім дні адчуваеце прысутнасць кітайскай мовы, таму што, па-першае, вы часта бываеце ў Кітаі, па-другое, вы звязаны цесна менавіта з кітайскімі структурамі многімі. Вось гаворыць, што гэта вельмі складаная мова. Моя дачка пацвярджае, гэта якая жыве у Кітаі ўжо больш за 10 гадоў. Наколькі вы адчуваеце натуральнасць сваіх думак, сваіх творчых, так сказаць, памкненняў па-кітайску? Мне падабаецца кітайская мова. І калі я жыла не ў Беларусі, мне хацелася чытаць па-беларуску. Тады падавалася, што гэта такі, як зараз усе кажуць, такі ментальны рэлакс. Трэба вось такі ментальны стан свой палепшыць. Я чытала па-беларуску, мне было прыемна. Зараз, калі я не ў Кітаі, мне бывае, што хочацца пачытаць услых па-кітайску. Так, я дастаткова шмат размаўляю па-кітайску, чытаю па-кітайску, пішу па-кітайску, таму што працую ў кітайскай кампаніі, а таксама займаюся вось вольны час даследаваннямі. Але я б хацела палепшыць
веды гувэня. Гувэнь – гэта старажытная кітайская мова. І вось вялікія паэтычныя творы, Дуфу і іншыя вялікія кітайскія паэты, яны пісалі менавіта на старажытнай кітайскай мове. Скажите, ласка, вось аднойчы, калі я быў у Кітаі, ехаў у таксі, і таксіст слухаў аўдыё. І я ў дачкі спытаў, а што ён слухае? Яна сказала, ён слухае кітайскую казку. У Кітаі вельмі папулярныя казкі. Скажыце, вось у вас падрастае дачка, вы будзеце чытаць кітайскія казкі? Буду, абавязкова. Я ўжо купіла некалькі кніжак. Маёй дачцэ зараз 3 гады. Я яшчэ не вучу яе кітайскай мове, таму што я лічу, што яшчэ крыху рана, але планую праз год, праз 2 пакрыху паказваць ёй іерогліфы, знаёміць з кітайскімі мульцікамі, магчыма. Дзякуй вам вялікі. І я нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшняй маёй суразмоўцай была даследчыца, кітаіст, перакладчыца Вераніка Карлюкевіч. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.